Вітаю, сябры, у новым выданні пра свету у новым годзе. Чым быў адметны 2010 год, што нас найбольш уразіла за апошнія 12 месяцаў. Сёння мы падсумуем самыя яркія падзеі мінулага году і, натуральна, распавядзем пра найбольш актуальныя падзеі, навіны гэтага тыдня. З вами Дмітрий Гурневіч, сёння ў выданні. Хваля рэлігійных закалотаў у Іраку, Судане і Егіпце. Беларуская салідарнасць з госцем у студыі пагутарым пра дапамогу пацярпелым ад рэпрэсіяў у Беларусі. І падвядзенне вынікаў. Чым нам запомніцца 2010 год. Перш чым перайсці да асноўнага зместу праграмы, паглядзім пра самае цікавае, што здарылася на гэтым тыдні на планеце. Сустрэнемся праз хвіліну. Афіцыйны Тэхеран заявіў, што гатовы прыняць экспертаў МАГАТЭ і міжнародных пасярэднікаў з еўразвязу, Расіі ды Кітаю, каб тыя правялі інспекцыю ядравых аб'ектаў у гэтай краіне. Гэткі жэст эксперты называюць знакавым з улікам таго, што неўзабаве мае адбыцца чарговы раунд перамоваў па іранскай ядравай праблеме. Знакавае тое, што Іран не запрашае прадстаўнікоў ЗША, бо менавіта Вашынгтон падазрае Тэхеран у спробах стварэння ядравай зброі. Віцэ-прэм'ер Кітаю Лі Кэцян наведаў Іспанію. Падчас свайго візіту ён заявіў аб гатоўнасці дапамагчы гэтай краіне выйсці з фінансавага крызісу шляхам выкуплення запазычанасцяў. Лі Кэцян таксама наведаў Нямецчыну ды Вялікабрытанію. Прадстаўнік кітайскага ўраду не выключае, што дапаможа іншым краінам еўразвязу разлічыцца з пазыкамі і такім чынам умацаваць агульнаеўрапейскую валюту. Адна толькі гэтая заява істотна паўплывала на валютны рынок. У аўторак на азіяцкіх біржах падвысіўся попыт на еўра, а значыць і курс гэтай валюты. Кітай таксама лідыруе ў спісе амерыканскіх крэдытораў і пры гэтым працягвае скупаць дзяржаўныя аблігацыі ЗША. У заходніх землях Нямецчыны зачынены больш за 1000 птушкафермаў. Ім таксама забаронена рэалізоўваць сваю прадукцыю, бо камбікорм аказаўся атручаны дыяксінам. Аднак, паводле нямецкіх уладаў, у крамы ўжо трапілі не менш за 100 000 курыных яек, што ўтрымліваюць атруту, якая выклікае анкалагічныя захворванні. Атрута трапіла ў корм па віне вытворцы, што несвядома выкарыстоўваў таксічныя астаткі тлустых кіслотаў, што атрымліваюцца падчас выпрацоўкі біяпаліва. Краіны захаду асуджаюць забойства ліберальнага пакістанскага палітыка Салмана Тасіра. Калі губернатар правінцыі Пунджаб выходзіў са свайго аўта, па ім пачаў страляць адзін з ахоўнікаў. Адразу пасля інцыдэнту забойца прызнаўся, што зрабіў гэта з-за таго, што Тасір публічна заклікаў улады Пакістану памілаваць хрысціянку Асію Бібі. Жанчыну прыгаварылі да смяротнага пакарання за асквярненне імя прарока Мухамеда. У сувязі з забойствам у Пакістане была абвешчаная 3-дзённая жалоба. Шматтысячныя мітынгі, смерць людзей, драбленне дзяржаваў і палітычныя скандалы. Да ўсяго гэтага прывёў канфлікт мусульманаў і хрысціянаў, які нарастае апошнімі гадамі. Цяпер у цэнтры рэлігійных закалотаў Егіпет, Ірак і Судан. Але небяспека вісне і над Еўропу, якая летась адчула рэальнасць пагрозу з боку ультрарадыкальных рэлігійных груповак. Сустрэча 2011 года адзначылася не толькі феерверкамі. У егіпецкім горадзе Александрыя адбыўся выбух у царкве хрысціянаў-коптаў. 21 прыхажанін загінуў, дзесяткі параненыя. Я не ведаю, што здарылася. Я выходзіў з царквы пасля малітвы, размаўляў па тэлефоне і раптам зразумеў, што маё цела губляе раўнавагу, ідзе кроў, і я страціў прытомнасць. Выбуховая прылада была ў прыпаркаваным непадалёк царквы аўтамабілі. Яна разарвалася, калі вернікі сабраліся ў бажніцы на навагоднюю службу. Людзі, якія ўзарвалі бомбу, папярэдне змовіліся з кімсьці з мясцовых, бо Аль-Каіда не пасылала б сюды людзей з Іраку. Тут на месцы ёсць шмат людзей, якія працуюць на групоўку. Вера вераю, помста помстаю. Хрысціяне ініцыявалі сутыкненні спачатку з паліцыяй, а пазней з мусульманамі, уварваўшыся ў найбліжэйшую мячэць. А наступныя некалькі дзён на вуліцах Каіру не сціхалі мітынгі хрысціянаў. Цяперашняя сітуацыя пераўтварае Егіпет у вулкан, увесь Егіпет у вулкан. Людзі мусяць прачнуцца, ўзяць на сябе ініцыятыву і адстойваць сваё права на веру. Мы, хрысціяне, не меншасць. Гэта таксама і нашая краіна, як і краіна мусульманаў, але нас спрабуюць выкінуць на ўзборшчыну. Змаганне за веру. Под лозунгами «Душой и крывёй мы выкупим крыш». Мы не будем бояться. Нас довели до ненависти, бо позбавили голосу.
Мы ніколі не ўціскалі мусульманаў, таму застанемся цвёрдымі ў ацэнках і ўпэўненымі ў дзеяннях. Мы будзем бараніць нашыя перакананні. Рабіць гэта даводзіцца не толькі егіпцянам. Напярэдадні ў сталіцы Іраку прагрымела серыя выбухаў ля хрысціянскіх бажніцаў. Загінулі 2 чалавекі, прынамсі 16 трапілі ў шпіталі. Такім спосабам баевікі абяцаюць выцесніць іншаверцаў з тэрыторыі, якую лічаць сваёй. Адпаведная сітуацыя склалася таксама ў Іорданіі. Няхай не думаюць, што хрысціяне пакінуць сваю бацькаўшчыну, радзіму сваіх дзядоў. Тыя, хто з'язджае, робяць гэта з сацыяльных прычынаў, а не з боязі рэпрэсіяў. У шэрагу прыкладаў рэлігійнага гвалту дагэтуль застаецца Судан. Шматгадовую грамадзянскую вайну паміж мусульманскім поўднем і хрысціянскую поўначчу стрымала мірнае пагадненне 2005 года. Згодна з дакументам, цяпер Судан можа быць падзелены на 2 самастойныя краіны, але гэта не развяжа ўсіх праблемаў. Калі адбудзецца падзел, я страчу сваю працу, але супакойвае, што грамадзянства і нацыянальнасць застанецца суданская, чаго не падзяліць і не змяніць. Чаго б там не абяцаў урад, я перакананы, што ў паўночным Судане нас, паўднёвых, пасля падзелу будуць пераследаваць, таму ўжо цяпер паўднёвыя, якія жылі на поўначы, вярнуліся сюды, дамоў. Аднак шмат якія сем'і застаюцца закладнікамі поўначы. Мы тут 25 дзён, даўно павінны быць на поўдні. Нас не выпускаюць, кожны дзень кажуць заўтра. Але калі вы прыйдзеце сюды заўтра, вы яшчэ знойдзеце нас тут. За рэферэндумам у Судане сочыць увесь свет. Прэзідэнт краіны абяцае лічыцца з вынікамі галасавання, але Злучаныя Штаты маюць сумневы на гэты конт. Адна справа раз'яднаць варожых мусульманаў і хрысціянаў, і іншая адмовіцца ад паўднёвых земляў, з якіх краіна чэрпае 80% усёй сваёй нафты. Незалежна ад таго, які выбар у гэтыя выходныя зробіць і народ паўднёвага Судану, мы цалкам усведамляем, што да ўрэгулявання канфлікту яшчэ доўгі шлях. Калі надзея нейтралізаваць агрэсію ў Судане ўсё ж ёсць, то шэраг іншых краінаў Афрыкі ды Блізкага ўсходу такіх спадзеваў не даюць. Болей за тое, пагроза з боку радыкальных груповак застаецца актуальнаю і для еўрапейскіх дзяржаваў. Пасля выбуху ў Александрыі шэраг краінаў еўразвязу салідарызаваліся з егіпецкімі хрысціянамі-коптамі, за што атрымалі пагрозы расправы. Цягам усяго тыдня Францыя павышала ровень бяспекі вакол усіх копцкіх цэркваў краіны, каб пазбегчы тэрарыстычных актаў з боку радыкальных мусульманаў. Хваля салідарнасці, якая пачалася пасля 19 снежня, уражвае сваімі памерамі. На заклік дапамагчы пацярпелым адгукнуліся сотні людзей, як у Беларусі, так і за мяжою. Былі сабраныя мільёны рублёў і тонны рэчаў першай неабходнасці. Пацярпелых абяцаюць не пакінуць сам-насам са сваімі праблемамі. А сёння наш госць, арганізатар дапамогі пацярпелым пасля 19 снежня, Дар'я Каткоўская. Вітаю на Белсаце. Запрашаю. Спадарня Дар'я, калі ласка, можа, пару слоў пра сябе распавядзіце, бо вы не належыце, скажем так, да таго мэйнстрыму палітычнага, у палітычных партыях, арганізацыях. Хто вы увогуле пра сябе, пра сваю біяграфію, пра сваю сям'ю? Я юрыст, жыву ў горадзе Менску, у мяне ёсць муж і сын. Скажем так, у беларускім мэйнстрыме я дастаткова даўно, я вучылася ў мастацкім ліцэі. А ўсё ж такі, так? Ну, у прынцыпе, з дзяцінства, скажем так. Мой брат працаваў на радыё «Свабода», быў рэдактарам сайта і быў вядомым блогерам таксама «Рыдаль-23». То есть, в прынцыпе, з тых часоў я сачу, гэта частка майго жыцця і найбольшая, і таму такія падзеі, которые адбыліся, не маглі прайсці паўз мяне. А што вас прымусіла менавіта, што, скажем так, нахіліла да такой ініцыятывы ўвогуле? Ніякі досвед быў дапамогі вязням быў у мяне ў 2006 годзе, але тады гэта проста не насіла такога масавага характару, такога агульнанацыянальнага, можна нават сказаць. То есть былі нейкія такія кропкавыя акцыі з боку мяне, з боку майго мужа. Мы, скажем так, закрывалі нейкія дзіркі, которые тады былі, то есть ездзілі сустракаць вязняў Жодзіна, самі набывалі перадачы, але тады гэта, паўтаруся, было зусім па-іншаму. А ў гэты раз, напэўна, прымусіла ўсё ж таки асабіста. Я згубіла некалькі сяброў,
19 снежня я не ведала, што з імі адбылося, і 20 снежня я не магла працаваць, я сидела на працы і звонила ў РАУС, я позвонила на вясну і спытала... Праваабарончы цэнтр «Вясна». Так. І спытала, ці няма ў іх інфармацыі там пра маіх сяброў. І, ну, як чалавек, которому баліць, я спытала, можа быць... Ну, яны казалі, у нас няма часу, то есть, прабачце, калі ласка, то есть, просто не хапае на ўсё рук, і як чалавек неабыякавы, сказала, ну, давайте я вам дапамагу. І аказалася, што трэба людзі, которые пойдуць у суды, каб глядзець, якія прозвішчы, якія прысуды. А калі я прыйшла ў суд, я зразумела, што ну, я таксама магла аказацца на месцы гэтых людзей, бо я была на плошчы 19 снежня, я ўсё гэта бачыла, просто мне пашэнціла і мне. І я записывала тэлефоны іх сваякоў, пыталася, што ім сказаць, калі пазваніць, што ім перадаць. І калі я прыйшла да хаты, я напісала ў свой блог, якім там больш там за 800 чытачоў, пра тое, што я бачыла, про тое, што я вельмі ўражана, бо ў параўнанні з 2006 годам, калі у турмы, у прынцыпе, трапілі актывісты. Людзі, якія былі гатовыя да таго, што яны трапяць у турму. А ў 2010 годзе туды трапілі людзі, которые шли на площадь с абсолютно мирным протестом, которые не уяўлялі, што гэты вечар можа для іх так скончыцца. То есть гэта была для іх такая нечаканасць, яны былі вельмі разгублены, дзяўчынкі ў судах плакалі, іх вельмі моцна прэсавалі. То есть туды трапілі людзі, которые былі не гатовы да рэпрэсій, і таму мяне гэта так узрушыла, але повторюся, я не планувала ніяких національних активістів. Я просто вирішила... з Богу вийшло, так? Так, я вирішила допомогти ось тим 30 людям, яких я побачила у суді, написала їх прізвища, позвонила їх своякам, розказала і написала, люди, давайте допоможемо, тобто покинула свой телефон на всякий випадок. І менш, чим за пару годин гэта перадрукавалі найбуйнейшие беларускія СМИ, которые, ну, вы уявляете, 20-21 снежня это считала уся краіна. І мне пачалі звонить просто штохвілінна. З усіх кутков Беларусі мне пачалі весці рэчы, то есть просто за некалькі гадзін моя машина, мой офіс там... Вы ў кватэры гэта размяшаліся? На кухні? Як гэта выглядала? І ў кватэры, і ў машыне, і таксама часткова там дзесьці ў сяброў, бо за некалькі гадзін у мяне стала столькі рэчаў, што я просто сидела і не разумела. Было зразумела, што кінуць гэта ўжо немагчыма, але што рабіць з гэтай хвалі, таксама не зразумела. І мне вельмі пашэнціла, са мной связаўся офіс партыі БНФ і просто прапанаваў, сказаў, вось у нас ёсць памяшканне ў цэнтры горада, мы вам дадзім один пакой. Але праз дзень аднаго пакоя стала мала, і вось уже 22 снежня мы занялі абсалютна ўвесь офіс партыі БНФ, то есть всю гэту вялікую залю, маленькія пакоі, бо рэчаў было столькі, што гэта просто немагчыма А рэч пісаць. прыносілі гэта сваякі затрыманых? Як адбывалася? Не, асабліва на першых, на пачатку з намі, у нас не было сувязі амаль з тымі, каго затрымалі, бо я кажу, што затрымалі не актывісту, інфармацыі бацькі не маглі знайсці ў інтэрнэце, то есть яны ўвогуле не ведалі, што ёсць такая ініцыятыва, пра яны даведваліся ўжо бліжэй да канца тэрміну, калі там пра гэта сталі казаць у сродках масавай інфармацыі, калі мы пачалі шукаць самі бацькоў, каб проста каардынавацца, каб перадаваць перадачы таму, каму, ну, найбольш трэба, каму не перадаюць бацькі, то есть як каб дамаўляцца, каб сустрэцца, на першых гэта былі проста людзі. А як, скажыце, увогуле было з перадачай тых усіх прадуктаў, тавараў, рэчаў у ізалятары? Ці прымаліся гэта? Бо я ведаю, што пасля 2006 года усе гэтыя правілы сталі вельмі жорсткімі, напрыклад, нельга ежу перадаваць. Так, адзіная магчымасць перадаваць ежу была у ізалятар на Скарыны, дзе сидзелі дзяўчынкі, то ў вельмі маленькіх памерах, то есть літаральна там 1-2 мандарынкі, там маленькая там шакаладка, там 3 цукеркі. У астатнія ізалятары нельга было перадаваць ніякую ежу, і вельмі прыкра было тое, што кожны дзень, кожны раз правілы мяняліся, то есть немагчыма было прадугадаць, калі ты складаеш перадачу, што возьмуся, што вернуць, бо ў прынцыпе як бы спіс таго, што мы перадавалі, залежаў ад настрою той змены, которая прымала. То есть былі вельмі нялюдскія супрацоўнікі гэтых установаў, которые просто не дазвалялі нічога. Былі сапраўды, ну, скажем так, людзі, которые пропускалі нейкі там не надта дазволеныя рэчы, як ежу, там сок, пітво нейкае. І, ну, то есть маглі прыдрацца да чаго заўгодна. Напрыклад, прыдзіраліся, бо мы, каб спрасціць працу валантэраў, мы запаўнялі адразу опіс на управе. То есть мы укладалі гэтую опіс у перадачу, то есть там была пазначана жаночая ці мужчынская перадача, ну, то есть каб нейкі такі, то есть там паліць чалавек, не паліць, то есть нейкія такія асаблівасці, которые могуць дапамагчы. І, напрыклад, калі чалавек прывозіў 5 перадачаў, запоўненых адным почеркам, яны прыдзіраліся і прымушалі перапісваць. Ну, то есть нейкія такія... Каб просто сапсаваць, скажем так, працэс, неяк яго ускладаніць.
І дазвольце яшчэ апошняе пытанне. Ці зараз яшчэ адбываецца, як можна дапамагчы гэтым людзям, которые яшчэ знаходзяцца за кратамі? І ўвогуле, на вашу думку, што зараз павінны рабіць прыхільнікі пераменаў у Беларусі? Ну, такая вельмі дзіўная сітуацыя зараз сталявалася, такі, як бы, пасля стрэса, можа, бяссілле такое адчуваецца проста. Якраз сярод тых, хто, адкажу спачатку на другую частку пытання, сярод тых, хто прыходзіць, няма вось гэтага адчування фрустрацыі і паразы і гневу за таго, што адбылося, таму што найлепшы спосаб як бы не адчуваць гэтых пачуццяў ці неякіх перамагчы, гэта нешта рабіць. Таму людзі, которые прыходзяць, которые працуюць, у нас, шчыра кажучы, проста няма на гэта часу. Ва ўсіх тых, хто... То есть я хочу сказаць, што зараз я не вельмі шмат часу гэтым займаюся, у меня ёсць праца, у меня ёсць сям'я, там вялікі шэраг, там ёсць такі касцяк валанцёраў, якія гэта арганізоўваюць, і мне здаецца, што найбольшыя героі па вялікім рахунку гэта яны, которые вось з першых дзён уключыліся ў гэты працэс і кожны дзень знаходзяцца там з 9 ранку до 9 вечара і бесперапынна дапамагаюць. Што датычыцца дапамогі, зараз па адміністратыўных справах каля 10 чалавек зняволены, астатнія гэта тыя, хто сядзяць у амерыканцы. Изолятора СИЗА КДБ. Так. Што датычыцца крымінальнікаў, па-першае, ім можна пісаць лісты, неяк падтрымліваць, хаця няма інфармацыі, ці даходзяць яны. Можна здаваць грошы, бо мы, напрыклад, калі мы збіралі грошы для людзей, мы казалі, калі вы хочаце перадаць нейкаму вязню асабіста, калі ласка, пазначайце, мы перадаем ягоным сваякам гэты грошы, або кладзем на рахунак, бо у вязняў у СИЗА КДБ ёсць рахункі, на які можна пакласці грошы, яны там неяк там могуць нешта набываць, наколькі нам вядома. Але вы ведаеце, што інфармацыя з засценкаў СИЗА КДБ настолькі дазіравана і настолькі можа не адпавядаць рэчаіснасці, што як бы дакладнай інфармацыі у нас няма. У любым выпадку рэчы мы уже не збіраем, бо рэчаў прынеслі больш, чым трэба. То есть гэтыя рэчы былі уже перададзены на дабрачыннасць, бо просто трэба было вызваляць памяшканні у дзіцячыя дамы і там іншыя дабрачынныя арганізацыі. Тым не менш, можна дагэтуль дапамагчы грашыма, хаця, у прынцыпе, наша акцыя, мы плануем, яна будзе доўжыцца толькі студзень, то есть цягам студзеня мы перададзім все грошы пацярпелым, іх сем'ям, тым, каму сапраўды гэта трэба, хто пацярпеў, там выбілі зубы, нейкія праблемы са здароўем, то есть не абавязкова сядзець, то есть у нас няма такого фармальнага падыходу, калі вы там сядзелі, прынясіце пастанову суда, і толькі тады там мы неяк вам дапаможам. То есть в любым выпадку мы заклікаем усіх, хто лічыць, што ён неяк пацярпеў ад гэтага, звярнуцца да нас. Акрамя таго, іншыя арганізацыі таксама аказваюць дапамогу, і мы плануем, што цягам студзеня мы скончым гэту акцыю, таму што акцыя ўсё-такі не палітычная, яна гуманітарная. Але вось адказваючы на першую частку пытання, што рабіць далей тым людзям, якія хочуць удзельнічаць. То есть грамадскае, гуманітарнае, палітычнае, яно вельмі блізка. То есть і як бы людзі, которые прыходзяць, яны удзельнічаюць у гуманітарным, таму што зараз гэта найбольш патрэбна. Але насамрэч вось гэта новая хваля, і было б добра, каб нехта яе канвертаваў і як бы накіраваў у той бок, які ішоў бы на карысць Беларусі, на карысць нейкім зменам. Але зараз я магу канстатаваць, што ніводная з палітычных сіл Беларусі, ніводзін палітык, нават не мае такіх інтэнцый і не бачна ніякіх захадаў на тое, каб гэтую хвалю кудысьці накіраваць і неяк зрабіць з гэтага лепш для Беларусі. І мне прыкра, бо мне здаецца, што гэтыя людзі будуць расчараваныя, таму што зараз у іх ёсць жаданне нешта рабіць. Я нагадаю, што нашым госцем была Дар'я Каткоўская, арганізатар дапамогі пацярпелым ад рэпрэсіі 19 снежня. Наш тэлеканал таксама далучаецца да закліку дапамагаць усім пацярпелым пасля дэманстрацыі 19 снежня. Дзякуй за тое, што вы робіце, і дзякуй за адказы на нашыя пытанні. Дзякуй вам. А мы пераходзім да іншай тэмы. Зараз пра самыя важныя падзеі 2010 года ў замежжы. Крызіс у свеце, лявацкія тэрарысты ў Еўропе, вайна ў Афганістане, авіякатастрофа польскага прэзідэнцкага самалёта пад Смаленскам, землятрус у Гаіці і славуты Wikileaks. У гісторыі гэты год застанецца асабліва памятным.
10 красавіка ўвесь свет скіраваў сваю ўвагу на Польшчу. Смерць першай пары краіны і 94 пасажыраў прэзідэнцкага Ту-154М пад Смаленскам доўга не пакідала першых старонак друку. На пахаванне ў Кракаў, аднак, усе запрошаныя госці не прыехалі. Перашкодзіла вывяржэнне ісландскага вулкану Эйфятлjökull. Ніхто не загінуў, але авіярух быў спаралізаваны цягам некалькіх тыдняў. Мінулы год гэта яшчэ і самая вялікая экалагічная катастрофа. Нафтавы выбег са свідравіны British Petroleum і трагічны землятрус на Гаіці, дзе загінула 250 000 людзей. У Еўропе выклікала шок заканчэнне нямецкага параду кахання. У Дуйсбургу падчас штогадовага тэхнафесту загінулі 20 чалавек, а 400 былі параненыя. У Азіі ледзь не пачалася чарговая вайна. Увесну карэйцы з поўначы затапілі паўднёва-карэйскі карвет, а ў лістападзе абстралялі выспу Йонпхёнг. У Еўразвязе зацісканне паясоў і масавыя дэманстрацыі супраць рэформаў. Грэцыя ды Ірландыя ледзь не сталі на парозе банкруцтва. За плячыма таксама найбуйнейшы дыпламатычны скандал усіх часоў. Джуліян Асанж, стваральнік сайту Wikileaks, апублікаваў тайныя дэпешы з амерыканскіх прадстаўніцтваў з усяго свету. Сенсацыя забываецца, а агіда застаецца. І катастрофа са шчаслівым канцом. Удалося выратаваць усіх 33 чылійскіх гарнякоў праз 70 дзён, праведзеных імі пад зямлёю. Гэтую аперацыю цягам некалькіх гадзінаў транслявалі найбуйнейшыя тэлеканалы свету. Мінулы год быў багаты на розныя падзеі. Балазе не толькі трагічныя, пра што мы казалі раней. Ставала летась і пазітыўных, незвычайных, а нават часам трошкі дзіўных падзей. Дык чым нас здзівіў 2010 год? Прапаноўваем вашай увазе агляд, падрыхтаваны нашымі журналістамі. Для мільёнаў заўзятараў футболу галоўная падзея 2010 года – гэта вядомы чэмпіянат свету. На гэты час яго неафіцыйным гімнам стаўся хіт «This Time for Africa», перакладзены на некалькі моваў. Гучней за гэты футбольны гід гучалі хіба што толькі воклічы заўзятараў, бо чэмпіянат аказаўся сапраўды відовішчным. І вувузелы, якія перакрывалі крыкі заўзятараў. Нічога дзіўнага, гэтыя паўднёваафрыканскія трубы могуць выдаваць гук магутнасцю да 127 дэцыбелаў, што параўнальна з гукам рэактыўнага самалёта. Нават наркагандляры прасякліся духам мундыялю. Калумбійскія ўлады сканфіскавалі копію Кубка свету, зробленую з чыстага какаіну. Аматарам футболу, пэўна, запомніўся і васьміног Пауль, што беспамылкова прадказваў вынікі гульняў. А вось для іншых васьміногаў феномен Пауля гэта хутчэй трагедыя, бо стравы з гэтых малюскаў сталіся надзвычай папулярнымі сярод заўзятараў прагуляўшых камандаў. Куды больш пашанцавала амерыканскім індыкам ды індычкам. Прэзідэнт Обама насуперак традыцыям адмовіўся ад засмажанай індычкі на святочным стале. Тысячы амерыканцаў узялі з яго прыклад. Працягваючы кулінарную тэму, пераносімся ў Турцыю. Мясцовыя кухары прыгатавалі самы велізарны ў свеце амлет. Каб яго засмажыць, яны выкарысталі патэльню дыяметрам 10 метраў. Тым часам два сіднейскія кухары праклалі сабе шлях у кнігу рэкордаў Гіннеса пры дапамозе самага вялікага на свеце гамбургера, які важыць амаль цэнтнер. Стаць знакамітасцю ніколі не рана. Гэта даказвае прыклад 10гадовага піяніста і кампазітара Этана Бортніка, які ўжо паспеў выступіць з такімі артыстамі, як Элтон Джон, Бейонсе ды Наталі Коул. Малады музыка таксама трапіў у спіс сотні самых вядомых артыстаў года. Хтосьці скарае сэрца мільёнаў, а камусьці дастаткова толькі аднаго. Гэтак і Кейт Мідлтан скарыла сэрца прынца Уільяма. У лістападзе абвесцілі пра заручыны, а дзень шлюбу прызначаны на сёлета, на 20 красавіка. Хтосьці скажа, пашанцавала. Але гэта нішто ў параўнанні з тым, як пашчасціла гэтаму малому, які спрабуе перайсці, а дакладней перапаўсці шашу з ажыўленым рухам у адным з турэцкіх гарадоў. Малога ўцекача неўзабаве вярнулі бацькам, а гэты відэазапіс шакаваў гледашоў ва ўсім свеце. Не менш рызыкоўны эксперымент паставіў Іва Росса. Гэты швейцарскі пілот стаўся першым чалавекам, які выканаў пятлю з адмысловым нерухомым крылом джетпак за плячыма. На неабходную вышыню ён узняўся на паветраным шары. Такім быў 2010 год і першы тыдзень новага года. А пра то, як будуць развівацца падзеі, вам пакажа Прасвет і наш партал у інтэрнэце. Ягоны адрас www.belsat.eu. А мы пабачымся роўна праз тыдзень. Бывайце і заставайцеся з Белсатам.